У надзеі, што арганізм справіцца сам, Александр Чумакоў 1,5 месяца пераносіў на нагах зацяжны кашаль з хрыпамі. Як вынік, госпіталізацыя ў пальманалагічнае аддзяленне Брэсцкай абласной бальніцы. Тут мужчына знаходзіцца ўжо 10 дзён і цяпер ведае, як важна клапаціцца аб сваім здароўі своечасова. Медикаментозные препараты и другие комплексные всякие лечебные процедуры, назначения оказывают положительное влияние на мое состояние. Спасибо. Что зависит от меня? Нужно быть дисциплинированным, выполнять все назначения врача. Пнеўманія – гэта запаленне аднаго або двух лёгкіх, якое, як правіла, правакуецца бактэрыямі, грыбкамі і вірусамі. Сімптомы пнеўманіі падобныя да сімптомаў грыпу ці прастуды, што нярэдка ўскладняе пастаноўку дыягназу. У большасці выпадкаў пнеўманія і развіваецца на фоне віруснай інфекцыі. Таму часта людзі не надаюць увагі самаадчуванню у надзеі перанесці хваробу на нагах. У сярэднім па Брэсцкай вобласці штогод на пнеўманію хвараюць 8-9 тысяч чалавек. І гэта толькі тыя, хто звяртаюцца з дапамогай да спецыялістаў. Методы лечения, в общем-то, у нас точно такие же, как и принятые везде за границей. Одинаковые абсолютно методы лечения. Мы для этого имеем, в общем-то, все. Основой данного лечения является антибактериальные препараты. То есть, антибиотики, которые людям известны. Способ их введения зависит от тяжести заболевания. Если это тяжелое заболевание, то, естественно, вводится внутривенно. Если это легкие формы заболевания, то можно обойтись и таблетированными препаратами. Існуе шмат фактараў, якія спрыяюць развіццю пнеўманіі. Гэта хранічныя хваробы лёгкіх, насаглоткі, захворванні сэрца, цукровы дыябет, працяглы пасцельны рэжым, зніжэнне імунітэту, курэнне, злоўжыванне алкаголем. Найбольш часта заражэнне адбываецца паветрана-кропельным шляхам пры кантакце с хворым чалавекам. В течение последние десятилетия, вы знаете, была вспышка 2009-2010 год тяжелых пневмоний. И она продолжается, может, в меньшей степени, и до сих пор регистрируются такие тяжелые случаи пневмонии. Канешне, у 21 стагоддзі запаленне лёгкіх не прысуд, але пнеўманія – гэта небяспечнае захворванне, якое ў некаторых выпадках, калі своечасова не звярнуцца за медыцынскай дапамогай, можа прывесці нават да смерці. Анастасія Цукунта, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».